Вы з самага дзяцінства ведалі пра гэтыя балоты? По болоту на сяло ходили. По болоту идешь и... Хлюпаеш, школьнае лясніцтва? Да. Што? Школьное лясніцтва, еду на болото на ровары, потым лыжы здымаю. Мне пасля школьнага лясніцтва, зараз вы кажаце, бяру лыжы і іду, мне падаецца, што я... Болото Ельня — это аэропорт для мігруючых птушак. Свагнум гэта такі гад. Разам з леснікамі вучні вязуць бульбы. Варэнне з брусніцамі Да. і бульба Да. разам. Только у горах і на болоце расце сосна у выглядзе бонсая. Не, вы падманваеце. Разумные приехали и все про это знают, про это болото мое. Но Маё. хоть раз побывали на болоте, их уже тягнет. Карацей, все, турысты патрошкі едьце на Ельню і не курыце. Гэта самае важнае. Усім прывітанне, гэта чарговы падкаст «Нататнік бай», і сёння мы прыехалі, хацеў сказаць, на балоты, але насамрэч не зусім на балоты. Мы прыехалі ў Германовичы да настаўніцы біялогіі і экскурсавода Марыны Александровны Фёдоравай. Прывітанне. Прывітанне. Дзякуй вялікі, што нас пусцілі да сябе, і можа трошкі адразу распавядзіце, дзе мы знаходзімся, што гэта за прыгажосць, таму што тут сапраўды вось можете паглядзець, тут просто кайф. Мы з вами знаходзімся на маёй сядзібе. Вось я з'яўляюся як бы яе гаспадыняй. Знаходзіцца ў вёсцы Новасельцы, это каля 2 кіламетрах ад вёскі Германовичы. Набылі гэту сядзібу для мяне мае дзеці, Ольга і Александр. І вось зараз я з'яўляюся такой гаспадыняй, дзе я прымаю сваіх турыстаў, якія да мяне прыязджаюць. Потым мы з вами ходзім на балота, паказваю які там прыгажосці нашых Германович, бо яны вельмі цікавыя, з такой цікавай гісторыі. У нас ёсць і музеі, ёсць і храмы каталіцкі, і праваслаўны храм, і стараверская царква, вось таму ёсць што пабачыць. Гісторыя вельмі такая доўгая, Германович, цікавая. Таму турысты прыязджаюць і цікавяцца. І вось, каб было ім дзе-небудзь паесці, адпачыць. Поэтому я такую як бы адкрыла сядзібу, і да мяне прыязджаюць турысты. Так, тут класна, па-першае, усе гэтыя посцілкі вы таксама пазнаходзілі, тут усё пазасцілалі, гэта вельмі прыгожа сапраўды. А пра Германовичы трэба сказаць, што вось вы сказалі пра музей, тут жа музей, дзе можна пабачыць вось гэтай маляванкі Драздовіча. Гэта каб не ехаць у Менск ці ў Заслаўі, дзе яны ёсць, насамрэч ёсць яшчэ, ён называецца школьны музей, усё ж ці ён не школьны музей? Не, гэта не школьны музей, это дзяржаўны музей. Але мы будзем размаўляць насамрэч не пра музей, а мы будзем размаўляць пра балоты, пра настолькі разрэкламаваную Ельню. Яна проста адусюль. Яна нейкія рэкламы ў Інстаграме. Усе паехалі на Ельню. А вось я ніколі не быў на Ельні, але я быў на альманскіх балотах, на гэтай экасцежцы, і просто прайшоўся, яна такая вельмі дзіўная, але там канец класны, там просто такое адкрываецца вялікае возера, і стаяць драўляныя крыжы, як ставіць вось у вёсках, напрыканцы там ці на перакрыжаваннях у вёсках стаяць крыжы з рушнікамі, і там такіх некалькі крыжоў у вадзе вось пастаўлены. Я так не зразумеў, хто гэта ставіў, можа гэта таксама нейкая там вёска раней была, ці што, ці навошта, гэта не вывучаў. Але на Ельні так і не буду, таму што гэта далёка. Вось, і таму мне вось цікава, вы, нарадзіўшыся тут, недзе каля гэтых балот, вы з самага дзяцінства ведалі, што вось, пра гэтыя балоты нешта вам распавядалі, там бацькі, можа, што туды нельга хадзіць, таму што там можна утануць, ці нешта такое, ці балоты для вас не частка жыцця? На самой справе бацькі ніколі такое не казалі, што я там не хадзіла, а наадварот, вадзілі мяне на балоты. Я ўжо помню, як там где-то гадоў з 10 я ўжо хадзіла з бацькамі на балота, бо яны там збіралі ягады, ось па грыбы хадзілі. Таму што балота, ёсць такое як бы, паняцце балота, да, вот балота Ельня, а вакол балота яшчэ ёсць лес. І гэта ходзіць у межы заказніка. Вот. Поэтому як бы такое правільнае можа получение слова-то рэспубліканскі ландшафтны заказнік Ельня. І ў гэтым заказніку вельмі шмат грыбоў было. І вось калісьці, помню, з бацькамі заўсёды хадзілі ў грыбы, далей ужо на балота трапілі ў ягады. Бацька всегда хадзіў, рыбу лавіў на балота, таксама, бо там на балоце шмат азёр. Вось. І таму, як бы балота, наоборот, для мяне это было нешта вельмі цікавым.
ось месцам, ну, адпачынку какога-небудзь там или заробку дадатковага, бо былі такія часы, калі трэба было здаць ягады і потым на гэтыя грошы заробленыя нешта там сабраць сабе, асабліва калі я была студэнткай. Вось я так і зарабляла сабе на нейкія адзенні там новыя, на ну, нешта такое вось. Гэта менавіта ягадамі, так, журавінамі? Конечно, журавінамі. І ў тыя часы таксама здаваліся, і можна было так добра зарабіць? Конечно, так, здаваліся. Не толькі журавіны, але і чарніцы здаваліся, збірались. Бо чарніцы, калі ты пойдзеш у лес збіраць, то там камары тебе з'едаюць, немагчыма сабіраць, а на балоце чарніцы сабіраць вельмі-вельмі прыемна, бо камароў няма, ты сабіраеш каля возера, вось ніхто табе як бы не перашкаджае, бацька ловіць рыбу, я вось сабіраю тыя чарніцы. Таму як бы з дзяцінства ўжо любіла балоты. Просто у мяне адразу балоты, ну для мяне было, ну я не жыў сярод балотаў, хаця там побач высокаўскія балоты, але ўсё роўна я сам з Белазёрска, і там 7 кіламетраў вось гэтыя спораўскія балоты. Але я там не хадзіў, я спораўскія балоты там даведаўся нашмат пазней, што яны там ёсць. Але ўсё роўна для мяне балоты гэта нешта страшнае. То бок, дзе можна там, не гэта багна, там патапіцца, там вось гэта нейкія пяскі цябе там забяруць пад ніз. Но ўсё роўна гэта было заўсёды нечым такім страшным. А вы так распавядаеце, то бок вам ніколі не было нават страшна на балотах? Не, ніколі не было страшна, наоборот, балота вельмі, як бы сказаць, прываблівала. І вось і пахі балотныя, те ж самае, опять же, ягады, іх шмат можна. Ось я, напрыклад, ніколі не замаражвала тыя ягады ў маразільніку, ніколі іх не было. Там і варэнне рэдка рабіла. Я всегда наедалася, калі збірала ягады. Ось мне пачынаецца сезон, те же самае чарніцы, калі ўжо канец чэрвеня, вот, ліпень. Чарніка, потым ідзе ўжо п'яніцы, у нас там так называюць буякі, которые так, вось дурніцы, так, п'яніцы, ось, клас. Так, потом брусніцы ідуць, журавіны. Я вось пакуль это ўсё пазбіраю з чэрвеня, там да якога-небудзь там лістапада наедаюся, мне это хапала і вітамінаў, і як бы. А яшчэ вы сказалі, што раней было шмат грыбоў, а цяпер? Ну, зараз неяк крыху менш настала грыбоў. Вось, напрыклад, за апошнія 2 сезоны сёння, вот в этом годзе і ў мінулым я зусім амаль што не збірала іх. Менш было намнога грыбоў. Вось. А былі такія часы, што вялікія мяшкі мы сушылі грыбоў. Баравікі тыя ж самыя, падасіннікі, вот махавікі мы сушылі, вялікія мяшкі. Гэта, ну, мне складана гэта уявіць, нават калі казаць пра вялікія мяшкі сушоных грыбоў. Ну, а як мы вялікія ці самыя збіралі тыя ж самыя, ну, у нас называюць іх мачонкі, вось збіралі грузды, зялёныя такія вялікія, вось рыжыкі былі, ваўнянкі. Зараз вот не рыжыку, не ваўнянак, ужо колькі год, амаль што няма такіх у нас грыбоў. Рэдка-рэдка дзе яны паяўляюцца. А даўней мы таксама у дзяцінстве памятаем, салілі гэтыя грыбы. Іх было вельмі шмат. Мы там вёдрамі салілі. Вось і за як бы сезон зімовы это ўсё з'едалася. Тыя самыя брусніцы мы сабіралі. І помню, маці тая ж самая варыла варэнне з брусніц. Вёдры ж былі. Не вёдрамі мы варылі іх. Вось пачынаецца там пост. А мае бацькі ўжо такого было сталага ўзросту, таму яны як бы захоўвалі тут пост сюда. Так. І вось мы з бульбай толькі гэтай брусніцы всю зіму як бы там. З бульбай? З бульбай ели, да. Стоп. Варэнне з брусніцамі? Так. І бульба? Да. Разам? Да. То бок не спачатку бульбу, а потым... Нет, это ўсё разам. Бярэш у одну руку бульбіну, у другую лыжку і вось так ясі. Бо варэнне не зусім такое, оно было салодкае. А гэта неяк называлася? Ну, не, брусніцы і ўсё. Просто бульбу з брусніцамі хадзімце? Да. Я не ведаю, можа ўсе ведалі, але я першы раз таксама чую гэта пра бульбу з брусніцамі. Усе ядуць. У нас так і ели. Зараз ужо амаль такіх людзей. Ну, не, напэўна, конечно, захаваліся, іншыя ёсць, гэта старажылы, которые такую страву ели. Но я, напрыклад, у дзяцінстве ела. Так не, я ўжо дакладна знайду дзе-небудзь варэнне з брусніцамі і просто дома паспрабую зварыць бульбу і пакаштаваць, што гэта такое, хаця б, каб зразумець. А бульба ў печы, так? Абавязкова ж таксама? Ну, можна печь, можна... Так. Слухайце, супер. Вось гэта... Конечно ж, у брусніцы добавлялись там яблыкі, добавляліся грушы, вось. Так само. Поэтому варэнне
такое было смачнае. Гэта просто супер. А вось гэта такое дзяцінства паўплывала на вас, што вы вырашылі стаць біолагам, паступіць на біялогію? Ці ўсё ж гэта нейкае іншае памкненне? Ну, Што вакол такая прырода? ну, конечно, потому что вакол і прырода была, і з дзяцінства як бы бацькі ж мае, ну, у лес хадзіўшы, вось яны самі любілі эту прыроду. І таксама мой брат старэйшы, які быў на 8 гадоў меня старэй, хадзіў у школьнае лясніцтва, як бы наведаў школьнае лясніцтва, вось. Школьнае лясніцтва? Да. Што? Школьное лясніцтва, што Як быццам такое? прыехаў проста ў іншы свет. Што такое школьнае лясніцтва? У нас і зараз у школе лясніцтва ёсць школьнае. Я кіраўніком з'яўляюся. 55 гадоў у нас у школе, уяўляеце, ёсць школьнае лясніцтва, дзе вучні вось супрацоўнічаюць з сапраўднымі леснікамі, Так. дапамагаюць ім у многіх справах, у розных справах. У нас таксама ёсць свой ляснічы, там і памочнік лясніча, майстры леса. Даже адзенне ёсць у нас. Не, гэта для мяне сур'ёзна нейкі іншы сусвет. Ну, не, у нас такога дакладна не было. Таму, я просто ведаў бы ні ў адной са школ, ну ладно, это, можна сказаць, з горада, але нават і ў вёсках я не чуў, каб было школьнае лясніцтва. Але Вось гэта, у нас конечно, ёсць. і вось да цяпер. Да цяперашняй часу. Зарадзілася лясніцтва, у нас адкрыццё як бы адбывалася ў 70-м годзе. Это ў снежні 70-го года оно у нас з'явілася ў школе. Вось. І вось да цяперашняй часу оно існуе. Ну, давайте про себя раскажу, про это лясніцтва, чым такое адметнае. Ну, мы там, што праводзім, это, як звычайна, там і кармушкі розна развешаем, і шпакоўні, вось, і лес, даўнейшы лес ад сметніка, ад смецця чысцілі там, вось. Даўней дапамагалі леснікам, гэта ў 70-х, там, пачатку 80-х годах, загатаўлівалі вось такія венікі для жывёл. То есть для дзікіх жывёл. І развешвалі паесці, каб яны есці. Так, зразумеў. Тую самую бульбу вазілі, напрыклад, дзікам. Зараз у нас дзікоў няма, вось у лесах. Вось даўней вот на конях, там, напрыклад, ты ж самае разам з леснікамі вучні вязуць бульбы. З дома там прыносяць там па вядру пасколькі, вязуць это ўсё у лес, высыпаюць. Вось там спецыяльна такія кармушкі стаялі, каб потым зімовы час ты ж самыя дзікі харчаванне сабе знайшлі. Таксама ў лесе, што мы не толькі такую працу, ну, такую, і грыбы сабіралі, муравейнікі агароджвалі, вось. Але навуковай працай займаліся. З той ж самай балота ельня нам прывозілі расліны, напрыклад, брусніцы, журавіны, і мы іх разводзілі ў сябе на прышкольнай тэрыторыі. Спецыяльна такую глебу прывазілі, і помню там, вось, менавіта сам ляснічы прывазіў, ну, быў, як бы, вельмі яму цікава было розныя вопыты такія правадзіць. Зараз я ведаю, што школьнікі в асноўным это буякі разводзяць, но мы даўней развадзілі і брусніцы, і той ж самыя журавіны. Вось. І за наш грыб вешанку развадзілі таксама. Помню, каля школ многа дужа пней всякіх было, і мы там назіралі за гэтымі грыбом. І вось у 85-м годзе наша школьнае лясніцтва было лепшым у рэспублікі, прызнана Беларусь. І фотоатчёт, вось, быў створаны вялікі такой фотоальбом, наша лясніцтва, як бы такое летапісанне створана і адпраўлена на выстаўку ў ВДНХ, уяўляеце? Не, Москву. не уяўляю. У мяне даже ёсць удостоверение участника ВДНХ. А колькі вам атрымліваецца тады было на той момант? То ў 7 класе я была. Просто офігеть. Слухайце. Вось, поэтому як бы ўжо з самага дзяцінства такога я ведала, што буду як бы сваю такую працу звязваць навіта з прыродай. Ну і потым настаўнік мой бацька, таму я вырашыла быць настаўніцай. Ось. Настаўнік біялогіі і геаграфіі. Вы казалі, што не так даўно пачалі займацца менавіта экскурсаведзеннем, так скажем. Ну, можна так сказаць. У 80-х годах, у канцы 80-х годаў, пачатку 90-х годаў, было, напэўна, модным збіраць клюкву. Вось, і цанілася эта ягада, што вот журавіны, так, па-руску клюква, журавіны, это такая ягада карысная вельмі, і, як бы, ну, на мою думку, лічылася вельмі такой моднай. І таму, ну, у кожнай сям'і яна патрэбна была
як каб была, так, Ну на так, зіму, каб так. збіралася. Вось зараз, калі там турысты прыязджаюць, яны даже не ведаюць, што такое журавіны, і калі ім там гаворыш, ну, вот, пакаштуйце, вот эта журавінка там, не, даже некаторыя, ну, не хочуць даже каштаваць, не то, што каб там набыць дзе-небудзь, там у каго-небудзь купіць эту ягодку, не. Вось. А даўней, ну, як даўней, раней, як мне здавалася, што это была модная ягада, і вось бацька мой займаў пасаду прадседателя сельскага савета, вось, і да яго прыязджалі часта, ну, як бы сказаць, ягоныя, ну, такі ж самы, як ён, і вышэйшыя па статусу, там, Так. начальнікі розныя. І модным таксама было, каб яны самі хадзілі на балота, каб яны самі збіралі, не то, што мы ім там падарваць што-небудзь, там сабраць, яны гэта, ну, такога не было заведзена. Менавіта яны самі хадзілі, самі это любілі збіраць. І вот таму прыхадзілася, ну, з імі часта вадзіць на балота. Бацька, напрыклад, там з больш такімі мацнейшымі ўжо мужчынамі, дзець куды-нибудь далей, там углы балоты збіраюць, імі паказваць такія добрыя мясціны, дзе можна сабраць. А я ўжо тады збіраю іхных жонак, там, якіх там дзяцей, Так, і мы тут дзе-то каля берага з імі ходзім, збіраем это ягады. Вось. Потым былі такія часы, калі я сваімі школьнікамі хадзіла, вось, опять же, збіралі это ягады. Потым там суседзяў вадзіла, ну, потому што як бы ўжо знаю месца, то, што мне бацька там мой паказаў месца, я там сама як бы прыйшла, это месца знайшла, там другім людзям расказвала, паказвала. Поэтому вось ягады это збіраліся заўжды. Пасля таго, як я збірала ягады сваімі там вучнямі, са сваякамі, з роднымі, потым пачаліся такі перыяд на балоце, калі пачаўся пажар. Вось, балота згарэла. Больш палавіны балота выгарала. Это быў 2002 год. Прабачце, 2002 год. Вельмі страшны быў пажар на балоце, які там некалькі тыдняў доўжыўся. І вось і пасля пажару, калі вучоныя прыехалі, глянулі шутка на катастрофы, і ці можна як-небудзь балота аднавіць, то прапанавалі, што это балота будзе адноўлена, калі каналы будуць перакрытыя. І вось трэба будаваць плаціны, каб вода не выходила з балота. Калі прыязджалі, опять же, тыя ж самыя вучоныя, і мне прыходзілася, ну, як бы прасілі мае дапамогі, там як раз настаўніц, там дапамажы нам, і там, як бы любіш балота, дапамажы нам схадзіць у тое месца, там знайсці што-небудзь на балоце. І вось мне прыходзілася, ну, хадзіла і канікуламі, там, і свае выхадныя дні на балота разам з навукоўцамі. Дзе-то, што ім паказаць нейкае месца, там, ну, які там канал, там, вось, і як бы сама тоже у іхную такую работу углублялася, вельмі цікавыя з іх атрымоўвала ад іх звесткі пра балота, тое ж самае, на вельмі цікава распавядалі. Вось, кажется, адкуль гэта яны там прыехалі, я тут жыву, я гэтага не ведаю, а яны такія разумныя прыехалі і ўсё пра это знаюць, пра это балота маё, вось. Ну, маё, так. Ну, маё, і мясціны мае, которые выхадзілі, вось. І пасля навукоўцаў нейкі час былі валанцёры, якія прыжылі на балота, або будавалі плаціны, і мне прыходзілася, опять же, валанцёраў адвадзіць на месца, там, дзе трэба, якія рамонт плаціны, хадзілі, вось. А потым ужо появіліся турысты, так. Потому, як бы, не толькі былі турысты сразу, не адразу турысты былі, сразу былі збор ягад, потым навукоўцы былі, потым валанцёры былі, і так атрымоўваецца, где-то з 84-85 года я на балоце ўжо больш 40 год. Вы самі сказалі, што гэта асаблівае балота. Вось чаму яно такое вось важнае, і чаму мы пра яго ўсе чуем? Па-мойму, нават у падручніках таксама мы яго вывучаем у школьных нават яшчэ, што ў нас ёсць якраз такі альманы і ельня. Гэта што я памятаю. А тое, што яно верхавое, там, ці там яно было б там нізінным, ёсць розніца паміж такімі балотамі па значнасці, па тым, чым яны дапамагаюць нам, можа? Па значнасці такой нету вялікае адрознення. Только самі па сабе балоты адрозніваюцца нізінныя, верхавыя, пераходнага тыпу балоты. Ось нізінныя харчуюцца атмасфернымі асадкамі, нізінныя балоты харчуюцца атмасфернымі ападкамі і грунтовымі водамі, а верхавыя харчуюцца толькі атмасфернымі ападкамі. Таму для верхавых балот характэрна такое з'ява, як могуць яны перасыхаць. То бок, калі нізінныя пастаянна увільгатнёныя балоты, то верхавы могуць перасыхаць, калі мала дажджу, мала там снега зімой. Вось. Можа быць такі перыяд на балоце, калі зусім перасыхаюць,
І вот звычайна мы прывыклі, што па балоту ідзеш і хлюпаешь, там вот по-русски такое слово чавкает болото, да? Так. Вот. А иногда оно бывает хрумстить. Это так вот настолько перасыхае, што прямо под ногами хрумстять этот мох с вагном. Вось тады вельмі так опасно по этому болоту ходить, бо ну і наступае пажараапасны перыяд. Нельга хадзіць. Нельга хадзіць і яшчэ небяспечна па іншым прычынам, што можна недзе там упасці, там праваліцца. Толькі з-за таго, што просто рэзка можа проста загарэцца. Да. А вось за свае гэтых 40 гадоў вы часта памятаеце вось такія перыяды, калі хрумсціць? Ну, хрумсцела вось. Асабліва да 2000-х гадоў хрумсцела. Я даже сама памятаю, як хадзіла той самай журавіны ў кедах. Не надо было там боты такія абуваць. Ідзеш у кедах, і ты вады зусім няма на балоце. А журавіны ёсць? Журавіны ёсць. То бок і для іх дастаткова... Ну, ось была такая з'ява. Тады як бы гэта дуже не задумывалася, бо была маладая яшчэ. Вось толькі з цягам там часу пра балоты больш стала вывучаць іх, больш задумвацца. Вось. А тады, калі это быў где-то 2001 год, вось этого я... Ну, як бы так... Ну, мне казалось, что это нормально. Ідзеш там у кедах, значит, это так і павінна было быць. Так. А калі сказаць яшчэ пра дзяцінства сваё, ці шмат дзяцей вось так хадзілі са сваімі бацькамі, ці вы, магчыма, разам збіраліся і самі хадзілі без бацькоў за журавінамі? Такое бывало, што таксама? Ну, зусім маленькія не хадзілі ўжо, ну, гадоў там нам было 15-16, конечно, хадзілі самі. Ужо самі так хадзілі. То і дзяцей тут было шмат, хто мінуты хадзіў, гэта заробак быў для ўсіх? Заробак быў для ўсіх. І для такі даволі складаны ці не? Ну... Цяжкі было. Не кожны год так бы былі это ягоды. Ось, і, конечно ж, трэба было собирать. Это ж, ну, як бы праца, любая праца. Ось цяжкая праца. Асабліва для таких подлеткаў узрост, калі хочется где-то адпачыць, хочется ось, ну, напрыклад, прыходзіш ты станцыю на тую ж самую у вёсцы, там часы высока, там, ну, у 3-4, і ты ўжо ў 6 часоў, там або 5:30 прачынаешся і з бацькамі ідзеш. Ягоды ты ж самыя вось. А я хацеў спытаць, вось я забыўся, і гэта пытанне мне ўзнікла. Вы казалі, што вось моднымі былі журавіны. Вось вы так тады на той час. А брусніцы? Яны не былі такімі моднымі? І гэта лічылася... Журавіны больш. А яны таму, што смачней, таму, што карысней? Напэўна, карысней. Ці таму, што іх прасцей знайсці было? Напэўна, лічыліся больш такія карысныя. Карыснымі. Все-таки былі журавіны. А цяпер таксама збіраюць больш журавіны, ці брусніцы таксама збіраюць тут шмат? Напэўна, журавіны. Бо яны больш могуць як бы захоўвацца, журавіны. А брусніцы на такія ягоды, якія требуюць больш перапрацоўку. Збраў іх, і трэба іх рэалізоўваць хуценька. Калі там ужо пастаяць некалькі, там ужо яны сваю такую якасць, ну, губляюць. Калісьці былі мы ў апошнім класе, ў 10 класе, вось, і класны кіраўнік наш таксама нам прапанавала, паедзем, дзеці, з вамі балота, бо трэба нам зарабіць грошы і купіць у школу нам на выпускны вечар музычны там, это, як там правильно называецца? Прайгравальнік вось гэта? Ну, да, типа такую установку то музычную, так, як это называць. Короче, мы это собирали ўсё на балоце. І вы сапраўды з настаўніцамі хадзілі, збіралі? Ну, да, нас аўтобус вазіў на балота, мы збіралі это ўсё. І вось часточку мы дамоў, конечно, бралі, частку дамоў бралі ягад, а частку на такі вот, як па-беларуску, нужды школы. Патрэбы? Ну, патрэбы вось на музычнае там абсталяванне нейкае. Ну, то бок, яно таксама было вам карысным, то бок не на умоўна там, не на фіранкі там збіралі, а менавіта такія штукі на дыскатэку там схадзіць. На дыскатэку, да. Ага, о, слухайце, класна. Таму вельмі нам цікава было збіраць іх, потому што у нас быў цэлы вялікі аўтобус прыязджаў, і вось мы як бы там некалькі класаў, нам было цікава, нам было там весела. А балота, это вялікая такая была паляна, на якой бы там сядзелі разам усе, ну, конечно ж. І не только там збіралі, але, конечно, і паміж сабой там, ну, размаўлялі, гутарылі, ну, так. І там шуткавалі, вось. Ну, я наконт балота, ну, таксама кажу, што уявіць не магу. Я таксама проста памятаю, што у нас было перыяд, калі на буракі нас бралі. Я таксама памятаю, што, ну, людзей сама ж было шмат, і таксама вось там мы все там перагаворваліся, гэта было так весела.
Так, У нас такія от моманты былі на балоце цікавыя. У вас журавіны, у нас буракі. Так. Я чытаў, што ельні, там таксама ёсць нейкая супердакладная дата, колькі ёй гадоў, і што там гэта недзе 12 000 з нечым. Гэта праўда? Это правда. Это было ў 2023 годзе. Прыязджалі да нас навукоўцы. Угу. Вось, і якія вызначылі ўзрост. А потым я яшчэ чытаў пра балоты, і там было напісана, што насамрэч у сярэднім балоты жывуць ад 10 до 15 000 гадоў усяго. І гэта лічыцца нармальна. Яны ў параўнанні жывуць насамрэч мала, у параўнанні там зямлі, таму што гэта 12 000 гадоў гэта нішто. Вось, і калі атрымліваецца, што 12 з нечым ужо ельні, гэта значыць, што яна ўжо ўсё, яна пенсіянерка, і значыць, што магчыма яна у нейкі перыяд якраз знікнення зараз адбываецца, ці так нельга казаць? Вось, гэта лепш ужо з вучонымі пра гэта пагаварыць, але пагутарыць. Але вось яны нам, як бы тыя вучоныя, якія прыязджалі, сказалі, што балота ельня зараз знаходіцца ў стадыі спеласці. Спеласці. Па-руску зреласці. Не, так спеласці класна. Зреласці. Яно ўжо як бы сазрела. І што можа з імі адбывацца, як бы невядома. Ага, то усе таксама у чаканні такі. У чаканні, так. А дакладная лічба балоту 12 968. Это было ў 23 годзе. Да. І плюс яшчэ 2 гады атрымоўваецца 12 970 год балоту. То бок праз 30 гадоў, я так думаю, што тут будуць вялікія святы на 13 000 ельні. Я думаю, што нешта павінна такое адбыцца, тому што такая дата, канешне. Але як яны так маглі дакладна, не зразумела, ось эта даціроўка, конечно, не цікавая. Як дакладна бралі слой торфа, керн, осен, і потым это бралі на каля самага глыбокага возера, якое мы там, дакладна вядома, што ось, і потым радыёвуглеродны аналіз? Да, радыёвуглеродны аналіз праводзілі. Хуценька запакавалі, каб вось не было тут дачынення да такого кісларода. І это все адпраўлялі ў Мінск. А потым там ужо пра некалькі, там праз месяц или пра сколькі ўжо падлічылі, сказалі нам ужо ўзрост. Пра радыёвуглеродны аналіз і пра іншыя аналізы можна паглядзець у нашым падкасці пра археолагаў. Яны таксама пра гэта часам кажуць, пра гэтыя аналізы, як можна даведацца даты розных знаходак такіх вельмі старажытных. Тады вось мы паразмаўляем пра тое, што я пытаў пра гэтыя ландшафты на ельні. Вось вы казалі, што ландшафты гэта тое, што там яно такое суперасаблівае і цікавае. Вось распавядзіце пра гэтыя ландшафты. Яно як бы не аднароднае, можна сказаць, балота. Вось некалькі вось такіх мікрарэльефаў, мікраландшафтаў можна выдзеліць на балоце. І самыя такія прыгожыя, это, канешне ж, вот это градава, мачажынныя і градава-азярковыя комплексы. Вось, таксама ёсць азёры, налічваюць да 118 азёр на балоце. Азёры ёсць, которые подпитываются нейкімі там крыніцамі, грунтовымі водамі, вось, а ёсць такія, которые не подпитываются, вось, так, як бы, і таму не сілкуюцца этымі. Так. І таму гэтыя азёры, як бы, даже бачна, яны зацягваюцца, зарастаюць. Яны зарастаюць, сразу мохам зарастаюць, а потым ужо іншай расліннасцю. І тады ператвараюцца такія мачажыны, ось сплавіны, зыбуны, па-беларуску можна так сказаць. Стаіш на то месца і як будто бы так от зыбаешся. Гэта вось усе гэтыя відэа, дзе людзі стаяць, і там вось можна паскакаць, і ты будзеш быццам бы цябе назад, і там нельга праваліцца, і там на 500 метраў, і ўсё. Як бы ёсць такія, трэба вельмі асцярожна там хадзіць, вось, на самай справе, таму што ёсць, канешне, яшчэ добра не зацягнутыя азёры, таму як бы, вось. Трэба, опять же, аднаму турысту там па такіх хадзіць нельга. Павінен быць нейкі там праваднік, паказаць, і лепш па іх не хадзіць. Вось я пра гэта таксама ў канцы буду пытаць, так, вось. А калі казаць пра гэтыя градавыя мачажынныя, то бок усе гэтыя ландшафты можна пабачыць, то бок на вочы. Гэта не тое, што там толькі распавядаюць, што там ёсць там нейкі разрэз, і там нешта там, навукоўцы. Гэта калі ідзеш на балота, на ельню, ты гэта можаш пабачыць, і табе могуць усё гэта паказаць, правильно? Так, можна паказаць. Вось, напрыклад, з месца, вось, дзе я захажу, гэта вёска Буды, непадалёку знаходіцца, і мы ведаем, напэўна, што верхавое балота, вось у разрэзе гэта як узгорак. У профіль, калі палешана, як узгорак, дзе вяршыня на 7 метраў вышэй, чым акраіны.
І вось менавіта калі заходзім на балота, то ўсё добра бачна. Ёсць такія мясціны, дзе-то не бачна, вось, ну, заходы такі на балота. А ёсць тыя мясціны, дзе-то вельмі добра ўсё бачна. Ты стаіш, і перад табой як бы такая невялічкая гара. Вось ты бачыш, што ты ідзеш у гору. Или наадварот, калі ты ўжо вяртаешся з балота, ты як бы спускаешься з горкі, ты тоже добра бачна. Но ты не ўсюды. Ага. І пад табой гэта вось ўсё болото. Ўсё балота. Торф там Ну, да, мох сфагнум. Ён самы вялікі, самы які бы гаспадар балота. Мох сфагнум. А распавядзіце вось пра мох сфагнум. Я ведаю пра мох сфагнум толькі тое, што ён мае супер антыбактэрыяльны эфект і забівае усе там бактэрыі і ачышчае там ваду на балоце. Гэта тое, што я чуў. Гэта праўда ці не? Гэта ўсё праўда. Ага. Дарэчы, дзякуючы тым самым уласцівасці моха, і на балоце ачышаецца вада. Вось як бы. І таксама самыя вялікія запасы прэснай вады на балоце. Вось, поэтому наша балотаельня, калі пра ваду ўжо казаць, то яна ўтрымліваць вялікую колькасць вады. Амаль што 70% ад возера Нарыч запасы вось там на балоце ельня. Гэта 2 вілецкіх вадасховішча на балоце, уяўляеце? 4 заслаўскіх вадасховішча. У ельні. Усё ў ельні, да. Гэта вада, які мох сфагнум утрымліваць, плюс вада ў азёрах. Даволі это вялікія запасы вады. Ну так. Таму вось вялікае значэнне і балоты. А ці значыць гэта, што я магу, дзе там вось расце гэты мох сфагнум, я магу вось тварам туды акунуцца і папіць вады? Ці не? Можна. І са мной нічога не здарыцца? Нічога не здарыцца. Гэта не жарт. Это не жарт, это так, ось, это не жарт, нічого не здарыцца, бо ну, вода як бы для піцця прыдатная вода, вось, але яна не змяшчаюць ніякіх солей. То бок нічога карыснага таксама няма. Яна проста як вода вось без нічога. Дыстыляваная, як дыстыляваная вода. Ага, то бок... Таму што харчаванне ж атрымоўваецца за кошт атмасферных асадкаў, вось ападкаў, і таму без якіх там мінералаў. Ну так, просто падаецца, што вода, якая падае, яна ж таксама такая, можна сказаць, нячыстая. І просто дзякуючы моху гэта ўсё фільтруецца. І таксама, калі нават ходзіць там людзі, жывёлы, таксама гэта ўсё адфільтроўваецца. То бок усё, што там адбываецца, гэта тысячагадовая фільтрацыя вады. Так, можна сказаць. О, ну, блин, гэта, конечно, вельмі круто. Конечно, калі мы вось ходзім у тыя ж самыя ягады, там доўгі час па балоту, і калі, ну, сабой ж бяром ваду. Чаму? Таму што не напіваешся ты вадой балотнай. Паколькі на дысталяванай, то і не нап'ешся. Вось таму бяром з сабой ваду. А калі ўжо зусім свая заканчваецца вада, тады ўжо прыходзіцца піць вось балотную. Блин, ну мне таксама ўжо цікава стала на смак і пакаштаваць, наколькі яна адрозніваецца ад вады, якую можна ўзяць з сабой там з вёскі. Дык глядзіце, а атрымліваецца балота, ельня, вёскі, якія вакол ельні, калодзежы, якія вакол ельні. То бок там вось такая ж чыстая дыстыляваная вада, ці ўсё ж у калодцы трапляе вада больш з грунтоў, і ну, яны ніяк не звязаны. Гэта залежыць ад таго, наколькі глыбіня калодзежнай вады. Вось, чым больш глыбокі калодзеж, конечно, там будзе больш чыстая вода, это зразумела. Можна больш смачнейшая, так сказать. Ну, не всегда смачная вода азначае прыдатна для піцця, потому что бывает вода і як бы на смак добрая, ну, смачная вода, вось, а там знаходзіцца вялікая колькасць нітратаў. Тых же самых. Вось. Ну, а як бы калодзежы, яка тут взаемасувязь калодзежа і ельні, конечно, калі у ельні шмат вады, у калодзежа таксама ну, хапае вады. Вось. І калі б это балота асушылі, калі оно знікла б, то вады у мясцовых у суседніх вёсках, конечно, вады было намного менш. Вось. Ну, а тое, што ці чыстая вада у калодзежах, это залежыць менавіта ад гаспадара і, ну, што там пасадзіў, пасеяў каля калодца, можа там стаіць те ж самае навозная куча, тая ж самая, напрыклад, там ці ваду якую-нибудь брудную выліваць, ну, или, так, напрыклад, то же самае ад машыны правильно якой-небудзь. Вось, поэтому тут ад глыбіні залежыць. А
А ці былі вось у балотах нейкія ці будаваліся, магчыма, ці былі раней нейкія вёскі? Вось людзі будавалі, можа, на нейкіх выспачках, ці там, дзе вось асушалі і вёскі стаялі, ці такога не рабілі? Ну, на самой справе на балоце ёсць не толькі мачажырныя градава-цярковыя гэтыя комплексы, ёсць таксама азёры, як я ўжо казала, каля 118, а таксама ёсць яшчэ мінеральныя астравы. І вось на адным з такіх мінеральных астравоў жыла сям'я. Вось. Жыла? Да, жыла сям'я, але ўжо пасля вайны перабралася ўжо ў бліжэйшую там вёску. Вось. А што за сям'я? Адкуль вы пра яе ведаеце? І што вы там да іх у госці хадзілі? Не, у нашай вёскі Германовича жыла вось менавіта як бы родня гэтай сям'і. Вось, востраў называўся. Ну, зараз на карце і правильное название называется Большой Еленский остров. Вот. А так мы у народе говорим Альшевского острова, потому что там семья Альшевских жила. Люди, там семья, якая, ну, вела господарку, ось там. Потом, калі мы ходили уже у гэты востраў, ну, каля востраў проходили, так. Там ягоды ходили, были ось, да, побачили і ад студні, так, колодцы парэшткі, лежали, так, парэшткі, ось, Дык, і ніхто не ведае, чаму яны туды пайшлі, пасяліліся, і чаму пасля ніхто там не селіўся ў балотах? Ну, ўжо ж, як бы, усе пашлі ў калхоз працаваць. Ну, так, ну, потым... раней у свая была гаспадарка, і, як бы, ну, опять же, старажылы распавядалі, што тут была танная земля. Ага. Ось, поэтому там жылі ты людзі. Зразумела. Дык, а вось пра гэтыя мінеральныя выспы яшчэ трошкі тады распавядзіце. Наколькі іх шмат і наколькі там, ну, яны прыдатныя, то бок там заўсёды суха, ці што гэта? Што гэта за мінеральныя такія выспы? Так, там звычайны кусочак зямлі. Бок... Які можна араць, пахаць, там сеяць, можна ўсё. Ага, добра. Калі вада падымаецца, і ўсё залівае? Не, нічого не заліваецца. І ўсе на лодках? Нічого там не заліваецца, ўсё гэта так і заставалася. Але ўсё, так, усё роўна, гэта, ну, остраў, выспа. Вакол павінна быць вада. То бок сапраўды, каб туды дайсці... Ну, это не вода, это болото ж у нас. Так, болото, да. Добра. То бок вакол воды болото. Воды ж можа не быць. А можа быць. На верховое болото. Так, а можа ж быць. Не, ну крыху больш вады было. Ну, там уже лес як бы пачынаўся. Так. Поле. Не. Ага, я ж ну... не ведаю, як там было калісьці, там вельмі давно, як яны жылі там. Мне хочацца так уявіць вось нейкіх робінзонаў, якія жылі там. Не, дабіраліся, як бы, можна сказаць, што добра, раз там жылі. Вось, потому что суседнія, опять же, тыя ж самыя вёскі, якія каля гэтай вострава, распавядалі, што хадзілі на сяло. Ну, напэўна, ведаць такі выраз, там, так. У госці хадзілі вечарам, напрыклад, там, так, там цікалі. І вось атрымоўваецца, што з гэтага вострава хадзілі там у суседнюю вёску, это там некалькі кіламетраў было, по балоту на сяло хадзілі. Блин, на все равно некалькі кіламетраў. А таксама ў касцёл ж хадзілі па нядзелях. Ага. Што ж было, бо ў Германыча хадзілі ў касцёл, або ў Мёры хадзілі ў касцёл. Наведвалі. Ну, гэта, канешне, цікава. І вядома, вось пра гэту у вас адну сям'ю, так? Адна там сям'я жыла, так. Так, што на нейкіх іншых выспаў няма? Не, там не жылі. Добра. Як бы там ёсць выспа, якая называецца Кавалеўская. Вось я якраз хацеў спытаць. Скорее за ўсё, это просто лес, который просто земля. Это была Кавалеўская. А я просто хацеў спытаць якраз пра назвы вось гэтых астравоў. Ці, напрыклад, існуюць нейкая карта, там, дзе вось назвы ёсць астравоў. Ці, напрыклад, у вас, можа быць, мясцовыя ведаюць, што гэтыя там астравы называліся, вось там ёсць вядомы 5 астравоў, як мясцовыя называлі. Там, можа, не ведаю, Завугольны, там, я не ведаю, Багнюк. Вось, ці няма такіх мясцовых назваў ніякіх не было там, нечага такога на Ельні? Вот этот Альшевский остров, Кавалеўский остров, потом остров еще Матруны есть. Матруны? Да. Ну, опять же, некоторые называют ее Матрона. Так. Вот некоторые Матруна называют, некоторые говорят, что это просто, опять же, там никто не жил, а только как бы лес был этой Матруны. Так, некоторые говорят, что там была знахарка, ось Матруна жила. Ось. І зараз, калі некаторыя турысты ходзяць на балота, то яна там іх сустракаюць ужо. А, гэта, ну, сустракае ўжо не яна, так, сустракае ўжо сучасная Матруна, так. Да, дух сустракаеце яны, вось, ну там як бы можна ўбачыць яны, вось. Легенда такая. Ніколі я не бачыла там Матруну, колькі там на востраў хадзіла. Вось, но на самой справе, скорее за ўсё, это адзін только на адным востраве жылі
людзі. Так, а астатнія Просто проста вялікі мелі бо- назвы па тым, чые яны былі ўжо можа, тым чые кавалачак калісьці месца. былі так. То, што яны такі вялікі, і там зараз яны лесам паросшы, вось, гэтыя астравы. Пра вось расліны мы распавялі пра сфагнум. А што тут яшчэ такое расце, калі вы кажаце, што гэта беларуская тундра, так? Беларуская частка тундры. Што-то тундра, расліны, якія менавіта там у тундры. То бок, Это і вадзяніка, ёсць такая расліна. Багноўка па-беларуску называецца. Багноўка. Шыкша яшчэ таксама. як? Шыкша, Шыкша? да. А гэта мясцовая назва ці гэта... Ну, это навуковая такой назва. Шыкша, я Да. просто не чуў. Багноўка, Так, мы ўставім, вадзяніка, устаім, шыкша. як выглядаюць. Ось як бы много таких назваў ёсць. Народы севера ей там лечацца, там суставы хворыя там лечаць. Ну, як бы много вельмі таких лекавых характарыстык, но у нас яе даже не ведаюць многія, што на нас расцець. Там ось. І, конечно ж, яе не збіраюць. Слово вадзяніка кажуць пра тое, што она як бы, ну не смачная, бо только одна як бы скурка ёсць і ось такі вадзяністы этот плод. Я б сказаў, вадзяніка, гэта значыць, што гэта расліна вадзяніка, вось які жыве ось у балоце. Да? Раскусываеш, і ось як вода атрымоўваецца. Чорненькая такая ягодка, вось, ну і на ёсць. Таксама І яна ядомая, то бок... І на ядомая. Ядомая, только говорю, што нас тут уже не збіраюць. Тая ж самая марошка, якая у нас расце. Уявляеце? У нас в Беларусі расце марошка. Многія нашы мясцовыя даже не ведаюць, што у нас на балоце, ось хто там недалёка жыць, каля балота, не ведае, што яна ёсць на балоце, бо звычайна на балоты ж ідуць калі паспяваюць журавіны там, так. Ось, только восенню. А калі ось так от ходзіш, там назіраеш за ўсім раслінным там светам гэтага балота, то ўжо заўважыў, што ў канцы мая ўжо зацвітаюць. Ось пачынае наш там суніца зацвітаць, маліна, утка, і вось ужо марошка зацвітаюць. А потым у канцы чэрвеня з'яўляецца ягада. Опять же, ніхто не бачыць. Ну, ніхто не ходзіць туды ў чэрвені. Там як бы на балоце нечага рабіць. Вось. Поэтому таксама такія расліны, як вераск, андрамеда, ёсць такая падбел, по-другому што называецца, прыгожа такая расліна, вельмі балотная. Мірт балотны, хамедафна. Вось. Хамедафна? Да. Да, па латыні ось хамедафна. Такая назва. Или касандра. Называецца. Ось ты расліны, менавіта якія растуць і ў тундры. Таксама птушкі, от белая курапатка. Пачакайце, да птушак. Да птушак так, про расліны вельмі цікава. А марошку, а вы самі марошку збіраеце? Хоць часам для... Не, марошка это ў чырвонай кнізе Беларусі, поэтому нельга збіраць яе, мы только назіраць можам. Вось са школьнікамі ходзім, маніторым гэтае месцы, дзе яна расце. Потым вучоным распавядаем. Ага, там ёсць, там з'явілася, там знікла. Ну, больш за ўсё, як бы, марошкі з пладамі на ельні мала сустракаецца. Вось. Бо яна двухдомная расліна, ёсць аддзельна жаночыя кветкі, аддзельна мужчынскія. Бывае такой час, што прыходзіш, там столько много кветак, думаеш, ну, там вядро марошкі, ты збераш. А на самай справе ні адной нету плода. Вось. А тады спытаю па-іншаму. А каштавалі марошку? Ну, яна ж не заўсёды была ў чырвонай кнізе, там у 80-х, у 90-х яна ўжо была? Была адразу? Да, для Беларусі, да, была. Всё, я зразумеў тады. Ну, вы каштавалі, з тундры вам прывозілі. Яна смачная? Вы нам скажыце. Ну, не. Мне не падабалася. Мне больш падабаюцца нашы такі прывычныя, звыклыя для мяне ягады. Ну, можа, мне такое, што давязлі, там доўга вязлі. Мне вязлі з Карелі, і вось таму як падарунак. Калі прывезлі, яна такая самая, як і наша? Ну, па выглядзе, на выгляд. Аднолькавая? Ну так, па выглядзе такая. Так, то бок сапраўды, гэта, можна сказаць, сапраўды, гэта тундра. Цікава марошка тым яшчэ, што звычайная ягадка спачатку становіцца больш такое жоўценькае, а потым ужо плод жаўцець, а потым ужо больш чырвоны становіцца. А марошка наадварот, спачатку становіцца чырвонай, а калі на спелай, на янтарна-жоўтая такая. Ось тоже такі цікавы выпадак. Лечь красненькая ягадка, потом некалькі там часу прыходзіш, яна ўжо жоўтая. Значит, уже спелая. Блин, ну все равно так шкада, что нельга збіраць. Яна ж, ну гэта ж, типа... Ну, зусім малыя. Ну, так, я разумею. Цікава знаходзіць месцы. Вот ідзеш там знаходзіш, ой, там новае месца нашла, там месца для марошкі нашла. Таксама у нас яшчэ, ось, акрамя расліна, та якая цікавая, тундравая, это карлікавая бярозка ёсць. Таксама чырвоная кніга Беларусі.
Вось, і тоже цікава адкрываць мясціну. Вот у гэтым годзе таксама новае месца нашла, дзе на расце. Адразу спытаю, дык вось вы нават без школьнікаў, без там навукоўцаў, без турыстаў, вы часам можете просто пайсці Так. на балоты, пашукаць што-небудзь, Конечно. адпачыць. Я ж там адпачываю. То Я ж бок там і хожу, еще шукаю. Фотофіксацыю правожу. Потым это все вучоным адсылаю. У прыкладанне, а і натуралісты занашу ўсё это звесткі. Вось. ну гэта, канешне, прасунутае ў гэтым плане, Ну, так, калі столькі так. Добра, а турыстаў ці людзі, якія займаюцца вось навукоўцаў, іх шмат прыязджае вось на тое самае, там, калі пачынаюць квітнець вось гэтыя чырванакніжныя расліны, ці вось тая самая марошка, сюды адразу таксама збіраюцца нейкія прыязджаюць людзі, там таксама фіксуюць, там вывучаюць, ці ўсё ж з раслінамі менш так назіраюць? Не, звычайна, ось мы экскурсаводы, турыстаў такія мясціны не водзім. Асабліва, дзе краснакніжныя расліны. Вось, каб яны, ну, не вытаптывалі ты расліны, каб няхай яны спакойна растуць і размнажаюцца. Вось. Таму мы турыстаў не водзім. Для этого у нас ёсць фотаздымкі, напрыклад. Калі праходзім там на балоты, і калі это месца дзе-небудзь праходзім, напрыклад, пакажам фотаздымак той же самой марошкі. Так, Вось яна такая бывает, вось это кветка, это марошкі, там ягадка, вось, што тут расцець. Вось. Или показам, который не плоды, ну, якая не дае плады там дзе-небудзь. Вось. А щоб такія мясціны мы ўжо не водзім іх. Мне падаецца, гэта правільна. Калі вы там больш гэта ўсё ведаеце, на всякі выпадак, пра турыстаў яшчэ пагаварым, там пра карысць ці не карысць. А тады добра, вось мы пачалі казаць пра птушак і жывёл. А што пра птушак і жывёл, што можаце распавесці? Хто жыве на балотах, вось у Ельні? Нешта незвычайнае. Напрыклад, опять же, з такіх незвычайных, это белая курапатка сустракаецца. Северная. Так. У нас паўночны такі від. І вы сапраўды таксама бачылі такое? Бачыла белую курапатку, назірала сляды, асабліва зімой. Зімой вообще люблю сляды назіраць, хадзіць. Калі добрая зіма, много снегу, бяру лыжы і адпраўляюся я у паход. Я не ведаю, мне пасля школьнага лясніцтва зараз вы кажаце, бяру лыжы і іду, мне падаецца, што я прыехаў, не веду. Звычайна атрымоўваецца так, што ну, на дарозе як бы мала снегу, так, у вёсцы, так, а вось на балоце больш. Таму лыжы да ровара прывязваю, еду на балота на ровары, потым лыжы здымаю, потому что там, ну, дорога такая не лыжная прогулка, а катаюсь уже, еду на лыжах по болоту и вось назираю. Сляды вельмі так цудоўна зимой назирать. Или летом это не так, ну, прикметно, то зимой то можно назирать. И вось сляды белой курпатки так сама бачила. А в этом году пошастила, вот парочку бачила белой курпатки. И пошатила тем, что я была на экскурсии разом с сябрамі орнитолога. И они сразу потелефоновали этому орнитологу и сказали, что вот мы тут бачили пару белых куропаток. И он таки не верил. Прамаспадных, не, да. А она потом мне потелефоновала, это уже орнитолог. Говорит, я у 25-м году уже новое выдание «Черной книги» публикуем. Говорит, подтверждаете вы факт, что бачили белую куропатку, бо это буду вносить это звестки, там, что конкретную там дату, их там кто прозвище записывал нас, и коли мы бачили эту куропатку белую. Ну, то бок, это, можно сказать, такая супер редкая птушечка у Беларуси, для Беларуси, так скажем. Да, вельми. Потому что колись там годов 120-150 она была по всей Беларуси, а потом почав климат меняться, бо афарбовка ж белой куропатки, ведаете, что она зовсім белая, что самец он 4 разы в год аж меняет свою афарбовку, окраску. І калі зусім белая афарбовка, а зімы нема, то она вельмі бачна на... Так, выжыць немагчыма амаль што. Таму арэал всё время з кожным годам усё на поўнач зрушыўся, і атрымалось так, толькі у паўночных рэгіёнах можна эту куропатку побачыць. Вельмі цікавая гісторыя. А яшчэ каго? Чорнавалёвая гагач. Так тоже птушка вельмі цікавая. Так, мы ўсё гэта пакажам адразу, так, будзе на відэа вось паказана. Чорнавалёвы гагач. Ага. Это чорназобы гагара. Ага. Вось такая северная, так само паўночная птушка, якая вось вельмі добра нараіць
нарэз такі вельмі добры і доўгі час можа быць пад вадой. І вось калі гады 2, напэўна, нам пашчасціла, мне опять же з турыстамі прагулювались по болоту, і прямо перед нами плавала. Ну, там бачно было, что это молодая птушечка, она даже нас не боялась, подплывала. І мы только это вельмі много і доўго фотаграфавалі, здымалі там і відео, калі нас плавала, і на ніяк не могла ўзляцець. Оказывается, трэба вялікі. Все нормально, так. І трэба вялікі разгон, каб узляцець. Я просто нават не уяўляю, ну, курапатку я уяўляю белую нават, тому што вось у кніжках бачыў, а вось гэта вы кажаце, што не, пакуль не уяўляю, цікава, но потым будзем паглядзець, супер. Ну, таксама золотистая сеўка. Ага. Это тоже птушка, якая з чырвонай кнігі Беларусі. Вось, ну, сеўка, напэўна, атрымала назву таму, што калі вось прылеталі гэтыя птушкі ўжо з вырыю, і мясцовыя жыхары, ну, бачылі, што яны праляцелі, значыць, ужо ім ёсць што паесці, значыць, ужо зямля прагрэлася, і трэба ісці сеяць. Вось. І поэтому па-рускі это золотистая ржанка. Не, у нас атрымліваецца цікавей, тому што з цэлай гісторыяй. Так. Вось, таксама на балоце сустракаецца. І вот эта птушечка, якая не боится людей, вось, не боится турыстаў. Калі праходзіш по болоту, яна даже вот откликается. Ужо голос бачыны, і на як бы прямо, калі цябе кружыць, пастаянна бегаць, на только трошечку адляціцца і опять ходзіць, бегаць так, як курочка, ну, быстро, хутка так ходзіць. Ну, вось, як бы. А іх можна падкармліваць, калі што там? Ну, дуже не. Ну, конечно же, она боязливая, але вот она все равно, что такая птушка, которая не отлетает от тебя. Так, все зрозуміло. Коли тебе там ходить. Вот. Поэтому часто сустракаем и такую птушечку так само. И обычно так само пару всегда. Вот. Ну, птушек нарешті на болоте так само не хотелось бы, как вот в этот час, когда период их гнездования отбывается, как туди ходили туристы. Лепш, как ніж там менш было. Ось, нехай не спокойно птушечка адгняздуюцца, створаць сабе новыя сем'і, а потым ось. Ну, асабліва так, калі рэдкі, мала. Таму што ось на спаровскіх балотах у нас таксама, калі так казаць пра Беразовскі раён, там жа вядомая птушка — гэта вяртлявая чаротаўка, якая там вялікі самы арэал у Еўропе, па-мойму, нават. І там таксама вось цікава, можна часам арнітолагі працуюць, там іх акальцоўваюць, і можна прыехаць нават паглядзець. Вось, і тут атрымліваецца таксама столькі птушак. Птушкі ёсць так цікавыя, да. І вот мы стараемся, каб, ну, вот этот перыяд, каб турыстаў было як мага менш. Или ёсць такія нас мясціны, дзе птушкі гнездзяцца, так, напрыклад, там і гняздуюцца, калі ты птушкі, каб, опять же, туды турысты не траплялі. Тады ў другія-небудзь маршруты разрабатываем, распрацоўваем, каб туды не хадзіць. Так, а вы неяк, ну, вы кажаце, што вось мы, гэта вы дамаўляецеся разам з іншымі экскурсаводамі? Ну, так, потому што мы ж, як бы, адзінае ж, як бы, мы это захаваць балота. А раптам, глядзіце, а ёсць ось нейкі шкоднік экскурсавод, у яго ёсць мэта зарабіць грошы. Ён скажа, я пакажу вам усё. Такі, типа, такі. Тады ж мы ж такі... Даркнет. Не, мы тады ж назіраем. Ага. За такімі. І потым яму указуем. Гэта не трэба рабіць, трэба так паступаць. Вось. Потому что, напрыклад, былі такія выпадкі, конечно, былі. Напрыклад, мы робім тое ж самае гняздо. Напрыклад, там для сокола ёсць вельмі маленькі сокол в Беларусі. Это вот сокол-дербнік. Для яго таксама арнітолагі прыязджаюць робіць штучныя гняздов'і, потому што яго маленькая дзюба невялічкія когці. Таму ён бы сам не робіць гнёзда, а звычайна займаў гнёзды вранаў, якіх-небудзь іншых птушак. У нас атрымалось так, што ў Беларусі вот ужо ў вёсках-то варон зусім не сталося. Ворны, як бы, сталіся гракі, а варон такіх нету. Усё менш і менш. На балоце таксама сустракаецца такія птушкі, і гнёзд іхных таксама менш. Таму, ну, арнітолагі, там, валанцёры, якія робяць гнёзды, дапамагаюць птушкам. І вось такі тоже вот гэта гняздо зробленае, і потым глядзіш, падыходзяць туды людзі пад гняздо і не даюць, як бы, ну, яго заняць. Не то, што там ужо этому спокойно там жыць птушкі этой госць. Тады ім гавораць, што сюда не надо заходить, там, ось паглядзець там гняздо. Ну так, конечно, за такімі сачыць трэба. А калі казаць пра жывёл, магчыма, акрамя птушак, ёсць нехта? Я б, конечно, сказаў, там, палярны мядзведзь, якім-нибудь белым мядзведзем, такіх яшчэ не сустракаецца часцей за ўсё это сляды ласей можна пабачыць. Ось.
І таксама ну, лесу можна пабачыць. Мгм. Набегаць прама бачна, як Мгм. ось леса бяжыць. А там ваўкоў, цяпер вось мядзведзей стала больш. Сляды только бачны былі, сляды. Мядведзі, сляды на балоце. Гэта я Па просто тэрыторыі з заказнікамі. Это не па самому там такому балоту адкрытаму, а вось Так, менавіта так. па заказніку ёсць. а, Па ўскрайку балота. просто я гэта чаму пытаю, таму што вось вы тут 40 гадоў ходзіце і нават у дзяцінстве таксама ніхто там не баяўся тых самых ваўкоў, тых самых мядзведзяў, магчыма, яны раней тут больш былі, то бок пра гэта ніхто нават не думаў, ці дзікоў, дарэчы, таксама гэта часам. Ну, тады не баяліся. Я думаю, што зараз нешта сталі так от больш задумвацца можа пра гэта. А можа проста што людзі самі сталі больш такі лянівыя, не хочуць там збіраць ні ягады, ні грыбы. Там баюся звяроў, не пайду. Вось. Но сляды, да, заўважны былі ваўка сляды, можна пабачыць опять же. І мядведзя сляды ёсць. Асабліва каля тэрыторыі балота пасевы. Ось была у нас віка-аўсяная сумесь такая пасеяна, і там можна было назіраць сляды мядведзя. Прыхадзіў ён, конечно, тут авёс, он любіць. І вы тады харчавацца. адразу прыходзіце, бачыце сляды, фоткаеце і бяжыце дадому? Ну, не. Не? Ну, Это ён, наверное, ад нас ужо ўцёк мядведзь. калі казаць, там, магчыма, нейкія насякомыя, там, типа, нейкія, магчыма, дзікія пчолы, раптам, я не ведаю, хто-небудзь такі таксама рэдкі ёсць, бывае? Стракоз, много шмат стракоз. Вельмі цікавыя стракозы. Вось, ну, так разумею, што у нас у Беларусі добра не вывучаны яшчэ ўсе стракозы. Вось, і стракозамі это такія, опять же, тундравыя віды стракоз. Вось, матылі таксама тундравыя зоны. Стракозы ёсць самая маленькая стракоза ў Беларусі, нехаленне прыгожая. Нехаленне прыгожая? Да, такая назва стракозы. Самая маленькая. Чырвоная кніга Беларусі, опять же, сустракаецца. Вось у нас бачыла такую стракозку. Ёсць, вот такой, прыхадзілася мне бачыць, это дазорчык імператора. Это самая вялікая такая стракоза, вялікіх памераў. І над маленькімі такімі азіраўкамі, калі налётаюць, так, ну, прыгожа даволі. Дазорчык імператора. Да. Трэба, я таксама не забыцца, я пагляджу нават сёння, мне ж цікава стала. Ёсць чалавек, які вывучаў стракоз у Беларусі, ён сказаў, што нават знайшоў, як называлі па-беларуску раней стракоз, ну, то бок ёсць, мы ведаем, стракоза, вось, а ён распавёў, што стрэлкі іх называлі, вось, беларусы, стрэлкамі. А зімой толькі атрымліваецца жывёл, то бок там ужо кветкі нейкія зімовыя растуць, ці нейкія цікавыя, ці не. Зімой толькі жывёл можна пабачыць і вось птушак, некаторыя, якія там застаюцца у нас, там нікуды не злятаюць. Правильно? Ну да, зімой можна сляды пабачыць, што вельмі так цікава сляды вывучаць можна. Зімой, ну, расліннасць, калі это снега ёсць, яна як бы снегам прапарашваецца, то ўся расліннасць. Але самае цікавае зімой, што, ну, прыгожа, даже і не толькі зімой, это сасна. На балоце 4 формы сасны. Уяўляеце, якая прыгажосць бонсай. Только ў горах і на балоце расце сасна ў выглядзе бонсая. Не, вы падманваеце. Сур'ёзна? Сур'ёзна. То бок можна зімой пабачыць, а калі гэта які месяцы? І летам, што это круглы год можна пабачыць. Просто прыгажосць у тым, што, ось, напрыклад, тэрыторыя, як бы, балота пакрываецца снегам, вось на белым такім фоне выдзяляецца такі прыгожыя ці сосны. Ага. Ну, не зараз, конечно, круглы год сосна. Я разумею, просто летом, але як бы, так. Зимой яна больш так от выяўна. Так. Выяўна. Все, так, таксама трэба будзе, все, ўжо зімой трэба будзе ехаць на снегу. Тыя сосны, якія растуць бліжэй да акраіны балота, яны, ну, памер там 10-15 метраў. Вось, і форма называецца улігеноза. Тыя сосны, якія крыху углыб балота, яны меншых памераў. Там сосны могуць быць дасягаць усяго там 5 метраў. Даже менш, 1,5 метра можуць быць. І то яны вось старыя могуць быць, ім па 100 гадоў і больш. Уяўляеце? Не. Маленькая сосна. 2 метры умоўна, ёй можа быць каля 100 гадоў. Да, можа больш быць. У сосен, якія вось на балоце растуць, у іх маленькая хвоя, не такія доўгія, вось маленькая хвоя. Ну і, конечно же, харчавання не хапае. Ага, поэтому так. Они такие маленькие.
нізкарослыя. Ну так, калі нават у вадзе мінералаў ніякіх няма, а толькі вада чыстая, ну так складана. Так, самае ж цікавае то, што і вада недаступна. Уяўляеце, расліны, якія растуць на балоце, вот кажацца, што ў вадзе растуць, Так. а яны гэту ваду амаль што не паглынаюць, бо яна в недаступных формах знаходзіцца. І поэтому расліны, яны прыстасаваліся да памяншэння выпарэння. Угу. Такія самыя уласцівасці у раслін балота, як у раслін, напрыклад, там засушлівага клімата. Не, я кажу, що ви мені розповідаєте, як би приїхав в Листочки яку такие, іншу країну. кожистые листочки, редкие листы, опушенные. Это все такие вот рослины ксероморфности. Угу. Тому и рослин вообще на болоте мало. На верховых болотах маленькая биоразнастайность рослин. Вот там вельми такие суровые, тяжкие умовы, каб выжить. Вот на низинных болотах там рослинный свет куды значна больше. Шмат чуў і бачыў некаторыя там фота-відэа, што сюды прыязджаюць глядзець на журавоў. Так, прилетаюць журавы на балоце. Калі там з'яўляюцца, звычайна лятуць куліны са Скандынавіі на цёплыя краіны, застаюцца у нас на балоце ельня, сілкуюцца, харчуюцца перад палётам у далёкія краіны. Вось. І наадварот, калі вяртаюцца дадому, то калі балота ельня, зноў жа астанавліваюцца, харчуюцца і потым лецяць дамоў. Гэта толькі таму, што па дарозе ці ўсё ж на ельні ім ёсць што, па чым харчавацца, шмат чаго, і таму яны вельмі любяць гэтае месца. Не, на самай справе на балоце яны не харчуюцца. Харчуюцца на суседніх з балотам полях, калгаснага полях. Яны любяць астаткі кукурузы, там, весь, например, там якусь. Поэтому яны на полях харчуюцца, а на балоце толькі ночуюць. У таких больш вільготных, недаступных для жывёл, для драпежнікаў мясцінах. І таму часта называюць балотаельня это аэрапорт для мігруючых птушак. Вялікая колькасць там птушак. Я якраз хацеў, вялікая колькасць, вось колькі вы бачылі на свае вочы, наколькі шмат там можа быць? Ну, не толькі на вочы, я больш, можна сказаць, так правильно, на вушы, можа, чула колькі. Потому што калісьці там много год назад прыязджалі арнітолагі і лічылі, колькі там птушак. Што для гэтага рабілі? Вакол балота стаяць вышкі. І вось на кожная вышка была занята арнітолагам, там, якімі там памочнікамі. І вось мае школьнікі, я, напрыклад, у нас такая невялічкая была каманда, там некалькі арнітолагаў, і вось мы на вышкі ты знаходзіліся і лічылі. І чутно было, як ужо з другой там вышкі, опять же, вучоныя там, вот там наши оттуда полетели, там с третьей вышки, вот мои там полетели уже, напрамак журавов, откуда летели, как мы уже двойчы там тройчы не лічылі. Так. І таму где-то от 6 до 10 тысяч было налічана. Ну, гэта, як бы, былі, напэўна, потым другія гады, дзе крыху больш налічваліся. Лічбы былі большыя. Я думаю, вы скажаце, што, другія гады там нашмат менш было, і гэта быў самы вялікі год. А так, атрымліваецца, это складана выявіць 10 тысяч. Ну, а гусей таксама яшчэ больш. Яшчэ больш гусей, так? Гусей больш. Вудкі, гусельны. Яшчэ больш астанавліваецца. Вось калі ж пра журавы. Вось я хацеў спытаць, мне напісана, а ў гэты перыяд турысты едуць таксама глядзець на іх? То бок вы там возіце 500 турыстаў, таму што проста ўсе едуць здымаць вось гэты 1000 журавоў, ці не? Ну, это журавы, опять же, не на балоце, а дзе? Каля балота. Так. Таму можна заехацца, конечно, паглядзець на поле этих журавоў, а потым экскурсія на балоце. То бок асобна вы там... Но можна пабачыць журавоў яшчэ і ўлетку. Не ўсе ж ёсць аселыя пары, которые застаюцца, которые не лятуць на родзе, настолькі спадабалася, што могуць ёсць у нас у Беларусі, потому што птушка журавль шэрая занесена ў чырвоную кнігу Беларусі, поэтому сустракаецца журавы, ёсць журавы у нас. Вось. Поэтому можем даже и в ліпені там побачить уже сямейка вот журавоў. То же самое над болотом будуть прилетать. Так, и курлыканье ж можна их побачить, что журавы ёсць. Поэтому на болоте ельня ёсць аселыя пары, конечно, их можна побачить. Вы так самі за імі там часам сочыце, там ведаеце пару месцаў, так? Ёсць, конечно, тыя месцы, да. Конечно, вы гэты Шерлок Холмс тут па ельні. Просто много год уже ж назіраеш. Вы трошки распавялі вось пра ролю балотаў наогул у рэгуляванні клімата, што дапамагае, ці чым дапамагае балота?
чаму яны дыхаюць, вось што дапамагае, чым дапамагае зямлі ці нам балота? Ну, болото, напрыклад, вучоныя ж выявілі, што 1 гектар балота у 14 разоў больш ачышчае паветра, чым гектар леса. Уявляеце, наколькі то вось. І паколькі тэрыторыя вельмі вялікая балота, то это такая функцыя ачышчае. Вось. Вялікія запасы журавін. Это вялікае балота з'яўляецца рамсарскія угоддзі. То есть водна-балотныя угоддзі, якія патрабуюць аховы. Это тэрыторыя важная для птушак, бо вельмі рэдкія птушкі. Таксама тут гнездзяцца. Выключная батанічная тэрыторыя. Всё, супер. Таму рэдкія расліны, рэдкія жывёлы сустракаюцца на балоце. Пра пагрозы для балот. Самая вялікая пагроза гэта пажар. І як вы распавядалі, што ў 2002 годзе гэта вялікі пажар, ён сапраўды шмат чаго знішчыў, можна сказаць. А ў працэнтах гэта прыкладна колькі згарэла там 10%? 2/3 балота згарэла. І яно зараз 2003, калі там все збудавалі, яно аднаўляецца патрошку. Ну, 2002 загарэлася, там пачалі аднаўляць, і яно да гэтай пары ўсё аднаўляецца, і ніхто не лезе, то бок не разбурае гэтай плаціны, то бок гэта будзе так, вось мяне так пакінулі і будзе так жыць. Ну, каб яно аднавілася як мага хутчэй, правильно? Ну, плаціны ж па першыя гады разбуралі. Мясцовыя жыхары, ім ж это не падабалася. Чаму? Ну, не падабалось, таму што, напрыклад, та ж самая рыба, якая магла раней зайсці там шчупакі ў канал. Так. Вось, і дзе можна іх было злавіць. Браканьеры эту рыбку маглі злавіць. Зараз-то, дзякуючы плаціны, ж не могуць это зрабіць зайсці. Таму яны плаціны пачыналі бурыць. Опять же, там, дзе плаціна стаіць на канале, напрыклад, была ж вялікая, добрая такая паляна з чарніцамі, з брусніцамі. Сейчас, калі вода стала там запаўняць эту паляну, дрэвы вымыклі, і расліннасць это вымыкла. Так. Опять же, месца знікла. Вось. Поэтому першыя гады плаціны это все бурылі, мясцовыя жыхары бурылі, ім это не падабалася. Вось, што там, дзе можна прайсці, напрыклад, а з-за плаціны там нельга прайсці месца, там вады много нам. Вось. І таму першыя гады прыязджалі навукоўцы, прыязджалі там розныя, опять же, валанцёры, якія праводзілі розныя гутаркі, тлумачылі мясцовым жыхарам, што это нельга рабіць, што плаціны нам дапамагаюць і захаваць балота ж. Опять же, для нас это робіць, не для сябе ж там навукоўцы робіць якую там карысць, а это для нас, для мясцовых жыхароў. А разумелі? Ну, людзі, як вы думаеце, з цягам часу разумець, пачалі. Вось, спачатку не панімалі, не разумелі, як это там, вода, там, давайте осушим, чым воды менш будзе, нам ж легче будзе, лягчэй хадзіць. Опять же, за журавінамі, конечно. Нам лягчэй будзе, тут воды столько много. Таму, што не было такое ж разумення. Потым ужо з цягам часу, зараз ніхто ж, конечно, плаціны это не разбурае. Наадварот, калі навукоўцы прыязджаюць, яны вельмі такія мясцовыя давольны і вельмі, так, як бы сказаць правильно, згаджаюцца з імі ісці кудысьці. Так. Вось ёсць, напрыклад, такі праект Ельня-Трып. Калі вы чулі, то яны часта навукоўцаў запрашаюць сябе. Так, я бачу ў Інстаграме. У свае падарожжы і потым цікава з навукоўцамі хаіць такія падарожжы. Ну так, вы дакладна можете ведаць. Вось менавіта Ельня-Трып прыглашала, запрасіўшы была вучонага, які распавядаў пра ўзрост балота. А мясцовыя жыхары вельмі так з ахвотай дапамагалі яму несці этот матэрыял, напрыклад. Той керн, который достали з зямлі, правильно сказать, не з зямлі, а з балота взяли, это мясцовыя, это жыхары дапамагалі абсталяванне там несці, это все. То бок цяпер яны такія удзельнікі нейкай вялікай справы. Ну так. Не, гэта важна. Асушэнне. Наколькі я зразумеў, пачалося гэта назад забалачэнне там і на Палесе таксама гэтых балот, і наколькі асушэнні у свае часы пашкодзілі балоты. Можна нейкі там таксама прывесці? Можа, таксама там 1/3 свае часы вымыла балота, ці гэта з верхавымі балотамі так не працуе, ці працуе таксама? Ну, працуе. Дарэчы, на 1958 год, наколькі я помню карту, Беларусі, там было забалочана каля 14% тэрыторыі. Уяўляеце, это амаль 3 мільёна гектар было забалочана. Зараз засталося 863 тысячи гектар. Уяўляеце, наколькі? Менш.
Значит, Беларусь калісьці лічылася самай, напэўна, у Европе адной з самых забалочаных краін. Мгм. Вось. Даже як бы другой Амазоніяй лічылі. Вось. Ну і зараз тыя балоты, якія засталіся, яны знаходзяцца асабліва ахоўнымыя прыроднымі тэрыторыямі. То бок гэта вы памятаеце мапу карту 1958 года, так? Гэта вось Я атрымліваецца. географ. Так. Просто В атласе БССР было намалёвана. 70 гадоў прайшло. То бок за 70 гадоў Чего атрымліваецца 70? 58. 58, все правильно. 40 Уже плюс 70 гадоў? 25. Ну, амаль 70. Ну, амаль. Ну, трошки. Меньше, да. Але, ну, то бок, насамрэч гэта агулам не такі вялікі час. І вось атрымліваецца... Там на 2016, ну, так вот. Угу. Великая колькость это все осушилось, болото. Угу. Ну, то бок, ну, я ведаю так, што і жывёлам так складана, там, я ведаю, што без балотаў і шмат чаго там мы згубілі за гэтага, там, менавіта экасістэм розных там гэтых Вот жывёл. одна з прычын пацяплення клімата таксама з'яўляецца вот наше асушэнне, якое адбывалася на Беларусі. Не так хутка. Каб балотаў было больш, каб засталіся не так бы хутка, мяняўся клімат. То есть не так бы хутка цяплеў станавілася. То бок асушэнне спачатку, ну цяпер ужо не асушаем. Вось гэтыя пажары, якія бываюць. Пажары ж таксама за людзей бываюць часцей за ўсё. Часцей за ўсё, да, это быў такі чалавеческі фактор, можна сказаць. Гэта, думаюсь, нехта пакурыў. Так. Гэта самае мусіць частае. Самае частае. То акурак які-небудзь, вось то спічка. Бо ў мінулым годзе, это быў верасень 2024 года, болото опять же горело, но пачало як бы гореть от вёскі, і вось там, дзе быў лес. Ну, скорее за ўсё, гэта быў нейкі грыбнік. Загарэлася, і потым гарэла. Но там добра вельмі зарэагавалі і леснікі нашы, і таксама добра зарэагавала МЧС. Хуценька это все паспелі, так? Лакалізаваць? Да, лакалізавалі. Это гадзіны за 4 это все лакалізавалі. Ну, гэта, потом конечно... пачало гарэць, як бы ветер да возера гнаў этот огонь. Ці турысты перашкаджаюць балотам, калі так сказаць? Адзін з фактараў пагроз, конечно, ёсць вытаптыванне. Расліннасць вытаптываецца, і таму трэба час, каб это все аднавілася. Таму, конечно ж, пажадана, каб турысты хадзілі па спецыялізаваных экасцежках. Это самое было б такое для нас разумнае. Это хадзіць па экасцежцы. Па драўляным насцілам, якія там упрыгожыя якімі там мясціны, ну, прывадзілі па гэтых турыстаў. Таму вельмі важна... Масавая такая вось, як бы, правильно сказаць, масавае наведванне балота, это, ну, непажаданна. Трэба рэгуляваць колькасць. То бок вы таксама там часам можете сказаць, што там не трэба ехаць там аўтобусам 40 чалавек, давайте хаця б там па 10-4 разы патрошкі. Драўляны насціл можна ехаць. Ага. А вось так не трэба хадзіць. А да вас звяртаюцца, напрыклад, вось правязіце журавін пазбіраць? Не звяртаюцца. Апошні час говорю, што нейкія лянівыя сталі ўсе турысты. То бок, насамрэч правялі б з задавальненнем таксама пазбіраць? Да, пазбіралі бы. Дзе нарастуць, это показала бы, як нарастуць. То, што многія не ведаюць, так. Як зусім, і некаторым даже як бы, ну, не хоча насабіраць. Карацей, все. Турысты патрошкі едзьце на ельню і не курыце. Гэта самае важнае. Просто, ну, пра вытаптванне, насамрэч, ну, падавалася, потом траву потаптаў, ну і што? Але насамрэч, гэта такая пагроза. Да. Асабліва, калі, ўсё роўна, быццам бы і добра, што турысты прыязджаюць, таму што яны ж там, нейкія грошы ідуць жа ўсё роўна на ельню. Чакайце. Толькі з верасня 2025 года уваход на экасцежку стаў платны. Ось 5 рублёў уваход. Там, конечно, якія грошы ўжо збіраюцца. Збіраюцца грошы. Таму што патрабуе і рамонт экасцежкі то же самае. Каб некую інфраструктуру там пабудаваць. Для турыстаў ўжо ж, опять же, это ўсё патрэбны нейкія сродкі. Все, зразумеў, тады нешта атрымліваецца. Я вось пра азёры хацеў спытаць. Вы распавядалі пра гэтыя страшныя словы. А які там гэты ландшафт? Як там гэта было?
Градава-мачажыны? Вось Да, градава-мачажыны. Так, і вы казалі, што гэта якраз такія азёры, дзе можна хадзіць, і яны так будуць так як не на батуце. Так. На гэтым на такім атракцыёне для дзяцей таксама, які можна пахадзіць. Але балота яно ў форме такога халма, так? Так, узгорка. Узгорка. І я не разумею, а чаму, атрымліваецца, зарастаюць азёры, калі вады насамрэч быццам бы хапаць павінна. Для гэтых азёр таксама. Гэтыя азёры не падпітваюцца вадой. Зарастаюць тыя, которые нема сілкавання грунтовых вод. Я памятаю, што менавіта, але типа само балота недастаткова можа даць. Напрыклад, калі шмат выпадзе дажджоў, ці, напрыклад, будзе нейкая вельмі снежная зіма, а яны раптам не запоўняцца гэтыя азёры? Ну так, там вады будзе больш. Часова будзе вады больш. Але потым наступае такі перыяд, калі будзе вельмі жарка, спякотна на вуліцы, вельмі добрыя умовы для хуткага размнажэння того ж самага сфагнума. Тады ён вельмі хутка зарастае, зацягваецца. А дык добра, дык што сфагнум гэта такі гад? Яго не... Ён самы галоўны на балоце, ён творца балота. Усё балота ўтворана менавіта ім. Ну ён тады не гад, ён тады бог балотаў. Так, бог балотаў. А цікава мне цяпер стала, ці ён на ўсіх балотах, таксама і на... На верхавых балотах менавіта сфагнум. На верхавых, а на нізінных... Ну просто... Ну, не знаю, мне падаецца, што я не чуў пра такое, што там менавіта шмат яго. Вось цікава. На верхавых балотах вось менавіта. Вось на верхавых балотах сфагнум гэта як творца балота. Творца балота, да. Именно ён утвараць, вот этот слой торфа. Потому что на низинных болотах там меньше слой торфа. На верховых великий. До 9 метров может достигать слой. Уявляете? И растеть этот слой кожный год меньше, чем на миллиметр. Уявляете, как болото тяжко утворається. Так, так. Давнее такие были... болото 9 тысяч год лечилось, так? Года 2 назад. И слой торфа 9 метров. Атрымоўваецца, што за тысячу метр толькі ўсяго, так, а за год міліметр. А зараз, калі у нас атрымалася, што торф узрост, да, каля 13 тысяч гадоў, так вот зусім менш даже міліметра прарастаюць. Ну, вучоныя падлічылі 0,1 і там 1 міліметра у год, представляете? Колькі трэба год, так. Каб это утварыўся слой торфа. Ну так, чалавечае жыццё наогул нішто тады ў параўнанні з балотам. А вось пра рыбу яшчэ не спытаў. А ёсць нейкія рэдкія рыбы, якія тут? На балоце верхам, у азёрах ёсць только окунь і шчупак. Это 2 драпежнікі. Драпежнікі, так. У них развіты каннибализм. Нету у нас фитопланктона, нету таких ось травоядных. Уявляеце. Вот. І это дзякуючы таму, што мохсфагнум опять же выдзяляюць гуміновыя кіслоты, якое такое асяроддзе робіць непрыдатным для іншых там відаў. Ну ён, конечно, вельмі дзіўны, гэты сфагнум, насамрэч страшны па факце. А вось гэтыя рыбы шчупакі, а іх шмат? То бок насамрэч можна вось заўтра паехаць на балото і пабачыць, што там вось ловяць рыбу, то бок да гэтай пары шмат рыбы і ловіць. Ну, рыбу больш у нас на балоце больш ловіць зімовая рыбалка, больш распастранена, распаўсюджана больш. Вось. Напэўна, летам, ну, па-першае, усе заняты як бы працай сваёй, так? Вось. Хто в отпуск там да нас рэдка прыязджаюць на балота, так? А вось мясцовыя у гэты час працуюць. А вось зімой, калі у нас больш часу, і ходзяць больш на рыбу зімой. То бок... Летам таксама яшчэ рыба можа псувацца. Вельмі жарка. І калі ты нясеш там дамоў, яна ўжо будзе тухлая, эта рыба. То бок атрымліваецца зімой бульба з брусніцамі і рыба, і шчупак. Ну это калі пост, вось. Бульба з брусніцамі, калі пост. Так, а калі што, там вы з дзяцінства памятаеце, што рыбу таксама шмат было рыбы елі. Ну елі, да. Вот невялічка легенду, опять же, калі мы калісьці са школьнікамі самі хадзілі па вёсках, так, і ўжо старажылы, якія памяталі што-то пра ельню, там у іх выпытвались там пра якія расліны там былі, што вы там збіралі, там што рабілі. Мала там што хто цікава расказваў, но вось адна там бабуля казала, што мой дзядуля прынасіў шчупакоў з ельні, нёс на спіне.
вот браў на спіну, закідаў, і хвост цягнуўся па зямлі. Ну, па зямлі. Такія былі шчупакі. Зараз намного меншыя. Ну, менш, напэўна, можна растлумачыць тым, што генетычная сувязь як бы са шчупакамі ўжо ракі перакрылася, потому што плаціны пабудаваны в некаторых азёрах. Таму яны проста Ну, не многія могуць. гавораць, што ўжо крыху меншенькі сталі. Вось, і шчупакі ты ж самы, і акуні меншы сталі, памеру меншых. Але вось вы калі там ходзіце, вы бачыце, што сапраўды дастаюць шчупакоў, цяпер ловяць, то бок ёсць рыба ёсць. Конечно, да, рыба ёсць. Ага. Вы можете самі пабачыць, прыехаць зімой. Угу. І рыбакоў даволі много ходзіць. Угу. І Ходзяць збольшых гэта рыбакі. мясцовыя. Не толькі мясцовыя прыязджаюць розныя. З раёна прыязджаюць нашага, тому што у нас як бы ў раёне мала азёр. Вось. Ага. І А у хто вас там? тут іх У нас нема. 118. Ну, да. Тут можна зловіць. На самой справе, у нас же Шаркаўшынскі раён. У нас вельмі маленькая частачка балота ельня. Мы ходзім у Мёрзкі раён. Угу. Угу. У нас няма ні аднаго возера з балота ельня нашага раёна. Пытанне было, як мясцовыя ставяцца да балот. Але збольшага вось вы распавялі, як яны ставяцца, што... Ну, добра, як яны ставіліся, калі вы былі малой, яшчэ там 80-х, і ці змянілася гэта стаўленне цяпер? Ці ўсё ж не? Вось, для вас гэта нейкая жывая істота, з якой можна атрымаць нейкія падарункі смачныя, несмачныя, нейкую прыгажосць? Ці раней такім было, а цяпер гэта проста там частка працы? І як мясцовыя таксама, можа, вы заўважылі, як, можа, нейкім чынам памянялася стаўленне да балот сваіх? Ну, конечно, раней хадзіла больш людзей, мясцовых асабліва. Зараз больш турыстаў прыходзіць на балота. Мясцовыя там пашлі, што там яны будуць глядзець. Вось. На самой справе, зараз амаль што ніхто з маладзёжы такой, ну, з моладзі не ходзіць, ты самыя не збіраюць ягады. Вось. А даўней-то хадзілі што. Все хадзілі на балота, як бы жылі за кошт балота, дзякуючы балоту. Зараблялі нейкія грошы. Зараз там моладзь зусім не ходзі. А старыя, которые даўней хадзілі, ўжо не могуць хадзіць. Поэтому збіраць ягады менш стала людзей. Што ў тых самых 80-х, 90-х годах вялікія аўтобусы прыязджалі на балота, уяўляеце, аўтобусы. Вось. А зараз вместо тых аўтобусаў не збіральнікі ягад, а турысты. Просто турысты. Ага. Таму і раней было шмат на балоце, асабліва восенню людзей. Ну і зараз много. Толькі турысты ўжо прыязджаюць. Дык, а вы за гэтага расстраиваецеся? Ці вам дастаткова вось вашага балота, што вы хаця б можаце ім насалоджвацца? Ну, што вось мясцовым стала так менш цікавым там балоты, хадзіць на балоты? Ну, па-перше, нас і мясцовых жыхароў стала менш ужо. Многія раз'ехаліся, паехалі. Так, конечно, шкада, што не ўсе мясцовыя ведаюць пра тыя ж самыя расліны, якія там на балоце, што даже не ведаюць, што марожка у нас расце там, ці шыкшы. Вось. Ну і, конечно ж, хацелася бы, каб... Хочацца, конечно, турыстам паказваць, што это наша балота, але, з другой стороны, нешта троху, ну, як бы, жалко, што не ходзіць. Няхай лепей оно будзе маім. Чым менш людзей там будзе хадзіць, для мяне это будзе лепш. І надо вот самому такому быць чалавеку, чуламу, каб на балота прахаіць, там, каб вось той ж самой энергіяй падпітвацца балотнай такой. Ну, бо балота, любіць. Ну, не ўсіх людзей любіць. Бачце, і як мог. Атрымліваецца, ён не ўсё любіць. Там, калі вось пра апошняе пытанне, гэта былі якраз, што вы параіце для людзей, якія якраз упершыню прыедуць на ельню? Магчыма, як ад экскурсавода, а магчыма, як ад чалавека, які тут вось жыве і любіць гэтае балота. Вось што ім параіце? Ці нешта пабачыць? Ці, можа, не ведаю, наадварот, не ехаць сюды? Вось, што вы параілі? Вось тым, хто першы раз вось будзе ехаць на ельню? Ну, ёсць шмат людзей, которые хоць раз прыехалі на ельню і потым прыязджаюць кожны год. Ёсць такія ўжо у мяне турысты знаёмыя, которые, напрыклад, з 2017 года прыязджаюць, кожны год прыязджаюць. Ёсць турыст, который сам прыязджаў, потом на наступны год прывёў сваю там фірму, вось офіс вывеў, потым сям'ю прывёз. Там былі ўжо дзеці ягоны такога ўзросту, што можна было па балоту хадзіць. На наступны год прывёз там меншага
сваю там дачку сваім класам з'едным, уяўляеце, настаўніцу. Была дзень настаўніка, якраз кастрычнік, дождж такі вялікі быў, настаўніцу гэту сваёй дачкі, і весь клас, і бацькоў, это быў чалавек 40 было, уяўляеце, з Мінска прыехалі, і вось така, конечно, настаўніца тая провалилась там крыху, вады набрала поўныя боты, куды вы мяне прывязлі. Ну, потом усе дзеці і ўжо бацькі, што вы, то усе там адпачываюць, там канцэрты які-небудзь там глядзяць, а вы тут на балоце, такі для вас тут такі падарунак мы зрабілі, вось. І вось у мінулым годзе опять он патэлефанаваў мне, гость, ну, уже на 2026 год, у мяне шо, подрос третий сын, опять приедем, целым классом приедем, там с бацькамі, вось, рыхтуйтесь, я говорю, добра, приезжайте. То бок на наступны год уже так вось кажуць. Так, уже плануюць, калі прыедзе. Поэтому ёсць такія турысты, хоць раз пабывалі на балоце, іх уже цягнець, яны прыязджаюць. І цікава ім тое, што балота палець у розныя сезоны. Бо яно рознае, вельмі рознае балота. Вось. І летом, вясной, восенню вельмі рознае балота. А калі казаць пра сезон, які вось ваш любімы сезон балота? Ну, напэўна, усе сезоны я люблю. Все роўно. Я так і думаў, што вы так адкажаце, што вы не адкажаце. Люблю зіму, калі яно маўклівае такое балота, калі людзей там мала. Ну і калі вось балота самае такое яркае, зялёнае, это ліпень. Ліпень. Да. Людзей хоць тады мала, бо вельмі жарка, такія спякотныя дні, і, ну, цяжка па балоту хаіць, але вось для мяне это самае такое, ну, прыгожае, кажа. Вельмі зялёнае балота. У другія сезоны, ну, не зялёныя. Вось менавіта ліпень, ну, вельмі зялёныя. І мяне пытанне якраз было, вось вы кажаце пра ліпень, таксама такое рандомнае, наконт камароў усё ж. Вы кажаце, што на балотах няма тут камароў? Ну, няма камароў, так. Мне падавалася, што наадварот павінна быць шмат камароў, бо вада, ці гэта таксама вось сфагнум не дазваляе ім тут выжываць. Не дазваляе размнажацца, выжываць, не дазваляе лічынкам. Опять же, там у ученых некалькі прычын, чаму няма камароў, но ёсць адна з такіх, што это не размнажаюцца ў вадзе. То бок, вы з дзяцінства не баяліся балоты і да гэтай пары атрымліваецца, вось вы вельмі добра з ім пасябравалі і так вось і жывеце так, тут. Сябрую. Я там адпачываю на балоце. Якую-нибудь там энергію заражаюсь, падпітваюсь. Калі нешта мне забалела, іду на балота. Калі мне сумна, іду на балота. Калі радасна, таксама на балота. Там забалела ангіна, бо это такая хвароба моя з дзяцінства, ангіна. Вось. Лячусь там на балоце. Трэба мало вітаміну на балота. Ось, таму стараюсь як можна больш часу там праводзіць на прыродзе, на балоце. І ось бываюць такія выпадкі, калі не схожу на балота, напрыклад, у мяне пачынаецца псіхоз. І от мне дэпрэсія, напрыклад, развіваецца. І каб успакоіцца, трэба ісці на балота. І калі, опять же, сустракаюсь такія аднадумцамі сваімі, таксама гавораць, ага, мне таксама было дрэнна, я пашоў на балота, і все стало добра. Поэтому, калі, напрыклад, там колькі дзён без балота, я ўжо не магу. Колькі? Як наркотык, які балота. Не, ну нават калі кажаш, што колькі дзён, там не колькі там тыдняў, а колькі? Не, тыдні не вытрымае ніхто, напэўна. Вот хто любіць балота, хто ходзіць, тыдні не вытрымаюць. Дзякуй вялікі за гэтую цікавую размову. Вельмі класна паразмаўлялі. Мне спадабалася і розныя вось гэтыя гісторыі. Не, насамрэч, вельмі цікавыя гісторыі, дзякуй. Магчыма, нешта хацелі б нешта яшчэ распавесці пра балота, раптам нейкую гісторыю, пра якую я нічога не спытаў, а вы трэба абавязкова сказаць, каб усе даведаліся пра ельню. Ці ўсё? Ну, ўсё пра ельню. Толькі там мала пра іх расказала, можа. Ты сосна, вельмі прыгожа на балоце. Не уяўляеце, што такое бонсай. Пустыцкі, наколькі прыгожыя. Вам надо все бачыць. Адна з самых любімых вашых балотных рэчаў. Дрэў, да. Даже вот пасля балота, когда я начала больш вывучаць, напрыклад. Вот, ну, раньше неяк падабалась там бяроза прыгожа, там дрэва, так, какой-нибудь там дуб. Вот, калі пачала вывучаць это балота, менавіта, так больш ужо асэнсавана уже, вось, сосна — это самае прыгожае, напэўна, дрэва для мяне стала ў Беларусі, вось. Асабліва именно балотная сосна. Ну, форма яе вельмі прыгожая. Просто вы так натхнёна распавядаеце пра балота, а я ўсё роўна, я чую слова балота, я просто чую слова,
І мне адразу вось такі типа трошки нават негатыў, тому што быццам гэта нешта павінна быць страшным. Разумееце, вось балота гэта заўсёды там багна, нехта патапіўся, гэта вадзянік там жыве, там нехта, вось разумееце. А вы так пра гэта натхнённа распавядаеце, і я так думаю, у мяне там просто ў галаве все так перамяшалася. Можа жыве які вадзянік, бо мы як ходзім па балоту, так мы ж як бы такія купіны наступаем. Так. Но оказывается, я тоже где-то читала, что это вот это спину свой водяник нам подставляет горб, и мы идем, опираемся на его, так вот переходим с кочки на кочку. Он так само не хочет, чтобы мы там провалились, ці что. Мы ж ему не потребны, уж там свое якби такое царство. Ось, тому болото пригожее. Вот верховое пригожее болото, вельмі пригожее. Вот менавіта чаму я люблю яго у ліпені, бо яно напамінае нам савану. Уявляеце? Савана. Ты ж самая, опять же, формы сосны у выглядзе, ось як у саване. Акацыя, та ж самая баобабы. Вось. Высокая трава. Это все можна побачыць у ліпені. Все, трэба будзе записывацца на ліпень да вас по-любому. Так, 26-й год, там ліпень. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз за вельмі цікавую класную размову. Дзякуй, што пагадзіліся. І дзякуй, што паказалі нам такую прыгожую вашу хату. Вось, я спадзяюся, што мы яшчэ сюды вернемся не аднойчы, і што у вас будзе тут заўсёды гасцей, якія вельмі любяць балота, і яны будуць добрымі турыстамі. Так, каб яны... Да балота трэба ставіцца як да нечага жывога, конечно, і вось і берагчы. Вось, каб мы яшчэ для нашаткаў нешта захавалі, каб засталася наша балота, трэба вельмі беражліва адносіцца да балота. Дзякую усім, хто глядзеў. Дзякую усім, хто падпісаны. Падпісвайся, там дзяліцеся з усімі. Дзякую усім, хто падтрымаў гэты выпуск на Патрэоне. Вельмі радую кожнаму донату. І дзякую яшчэ раз вам, Марына Александровна.